Вітаю, шановные! З вами Віталь Чарвінскі. Мы працягваем вывучаць курс «Ваенная гісторыя беларускага народа». Гэта ўжо 25-й ролик на маім канале. Юбілей! Безумоўна, тут заслуга і кожнага з вас. Без вашай падтрымкі і дапамогі, напэўна, нічога б не атрымалася. Дзякуй. Дарэчы, прайшоў роўна год ад заснавання гэтага канала. Скажу шчыра, што калі б пачынаў, то разлічваў якраз праз год завяршыць гэты праект, апошняй лекцыі размовы, якую планаваў прысвяціць сучасным узброеным сілам Рэспублікі Беларусь. Не атрымалася. Наша ваенная гісторыя надта ж багатая на выбітных асоб і знакавыя падзеі. Ды падрыхтоўка лекцый вымагае шмат часу і высілкаў, таму не атрымлівалася выходзіць часцей, як хацелася б. Але спадзяюся, што плён ад маёй працы ёсць, і ўсё раблю недарэмна. Пакуль мы з вами дайшлі толькі да 16 стагоддзя. Ну што, працягваем рухацца наперад? Тэма сённяшняй лекцыі размовы – Клецкая бітва 1506 года. Адна з найвялікшых вайсковых перамогаў у нашай гісторыі. Пачнем з апытанкі, форма якой многім з вас спадабалася, у стылі Дмітрыя Діброва. Я нават новую назву прыдумаў для гэтага дзейства. Хто хоча стаць не мільянерам, а свядомым беларусам. Пытанне датычнае сённяшняй тэмы, і не думайце, што яно простае. Увага! Як называлася рака, праз якую Міхаіл Глінскі падчас Клецкай бітвы загадаў пабудаваць дзве хаці? А. Сільна, Б. Красны стаў, С. Цапра, Д. Лань. Хто ведае, маўчыце, але хачу папярэдзіць, што вас могуць тут чакаць і сюрпрызы, бо афіцыйная версія ходу бітвы з'яўляецца толькі адной з версіяў. Які адказ правільны, даведаецеся напрыканцы перадачы. Паехалі! Бітва пад Клецкам 1506 года адбылася паміж войскамі Вялікага княства Літоўскага і Крымскага ханства. Пагаворым пра перадумовы. Як не дзіўна, але Крымскае ханства як асобная дзяржава з'явілася дзякуючы нам, а дакладней Вітаўту Вялікаму. Каб аслабіць Залатую Арду, вялікі князь Літоўскі вырашыў выкарыстаць міжусобіцы, якія ірвалі Арду знутры, і літаральна сваімі ўласнымі рукамі пасадзіў на крымскі трон свайго пратэжэ Хаджы Гірэя. Так на палітычнай карце Еўропы з'явілася новая дзяржава – Крым наш. Але палітыка добрасуседства была нядоўгай. Неўзабаве Крымскае ханства трапіла пад уплыў Асманскай імперыі, затым заключыла двухбаковы ваенна-палітычны альянс з Масквой. І вось у нас яшчэ адзін небяспечны знешні вораг. Пачатак 16 стагоддзя. ВКЛ вымушана весці барацьбу на два фронты. На ўсходзе супраць маскоўскай дзяржавы, якая прад'яўляе тэрытарыяльныя прэтэнзіі і развязвае на нашых землях адну за другой спусташальныя войны. На поўдні супраць Крымскага ханства, якому набегі на нашы землі прыносяць неблагія дывідэнты у выглядзе нявольнікаў. Гандаль рабамі стаў надзвычай прыбытковым бізнесам для эканомікі Крыма. Для нас сітуацыю пагаршае яшчэ тое, што абодва праціўнікі дзейнічаюць у Хаўрусе. Напады крымчакоў на паўднёвыя землі ВКЛ забяспечваюць поспехі маскоўцаў на нашых усходніх межах. І ведаеце, тут чамусьці Маскву зусім не турбуе тая акалічнасць, што ў траўні 1497 года падчас чарговага набегу татар на землі ВКЛ імі быў забіты мітрапаліт кіеўскі і ўсёй Русі Макарый I. Праваслаўнаму мітрапаліту, які па дарозе з Вільні ў Кіеў спыніўся з малебным у сяле Скрыгалава, цяпер вёска Скрыгалаў Мазырскага раёна, у мясцовым храме проста адсеклі галаву. Пазней Макарый I будзе далучаны да ліку святых. А перад гэтай сумнай падзеяй маскоўскі ўладар Іван III не пасаромеўся прыняць ад крымскага хана, войскі якога захапілі і разрабавалі Кіеў, залаты келіх і блюда дыска з Сафійскага сабору Кіева. Гэтыя трафеі былі прыняты ў якасці падарунка. Затое Маскву вельмі непакоіла парушэнне правоў праваслаўных у ВКЛ, што з'яўлялася нагодай для развязвання ваенных дзеянняў. Ну што тут зробіш? Падвоеныя стандарты ніхто не адмяняў.
Падчас вайны маскоўскай дзяржавы з ВКЛ 1500-1503 гадоў маскоўскі князь Іван III вымагаў і падбухторваў Менглігерэя не толькі спустошыць ускраіны ВКЛ, але і вогненным смерчам прайсціся ў глыб нашай дзяржавы на Менск, Тураў, Слуцк. У 1502 годзе, выконваючы патрабаванні свайго саюзніка Масквы, татары здратавалі Палессе па абодвух берагах Прыпяці. Вялікай праблемай для ВКЛ на паўднёвым накірунку была адсутнасць эфектыўнай абароны, выбудаванай менавіта на беларускіх землях, якія знаходзіліся ў цэнтры Вялікага княства. Тут не было моцных гарнізонаў, у адрозненне ад украінскіх земляў. Там, каб абараніцца ад татарскіх набегаў, умацоўваліся крэпасці, удасканалівалася арганізацыя памежнай старожы, фарміраваліся спецыяльныя вайсковыя атрады для супрацьдзеяння паўднёвым агрэсарам. Прычым за кошт дзяржаўнага скарбу. А вось на беларускіх землях галоўнае спадзяванне было на паспалітае рушэнне, якое у выпадку ўварвання праціўніка не заўсёды паспявала своечасова сабрацца, каб даць адпор. Будзем шчырымі, гэта форма арганізацыі ўзброеных сіл на той момант ужо састарэла і патрабавала рэформаў. У гэтых умовах часцей атрымліваўся толькі пераслед ворага. Вось такія перадумовы былі ў нас напярэдадні той знакамітай бітвы пад Клецкам, якая адбылася ў жніўні 1506 года. Але аб усім па парадку. Гісторыкі лічаць, што адной з мэтаў татарскага набегу, арганізаванага ханам Менглігерэем летам 1506 года, акрамя захопу палону, была і палітыка. Прычым не толькі звязаная з палітычным хаўрусам з маскоўскай дзяржавай. На той момант у ВКЛ у статусе ганаровага вязня знаходзіўся смяротны вораг крымчакоў, апошні хан Вялікай Арды шэйх Ахмед. Яго вызваленне магло навесці добры шухер у Ардзе, дзе тады ўзнавілася барацьба за ўладу. Крымскі хан ціснуў на вялікага князя Александра Ягелончыка, каб той выдаў яму шэйха Ахмеда жывым або мёртвым. Ваенная стратэгія крымскага ханства ў той перыяд была досыць простая. Арганізаваць паход напрыканцы лета, пачатку восені, калі ў нас быў ужо сабраны ўраджай, пазбегнуць адкрытага боя з праціўнікам. На сваім шляху як мага больш разрабаваць і спаліць, тым самым падрываючы эканоміку Вялікага княства, захапіць пабольш нявольнікаў, харчавання, свойскай жывёлы і як мага хутчэй беспакаранымі вярнуцца ў Крым, а надалей выкарыстоўваць вынікі гэтых паходаў як галоўны інструмент націску ў перамовах з урадам ВКЛ, якія праводзяць з пазіцыі сілы. Тым часам ваенную стратэгію Вялікага княства літоўскага у адносінах да праціўніка на поўдні краіны я бы ахарактарызаваў як абарончую. Прытым абарона тут не з'яўлялася актыўнай і мела шмат хібаў. Вялікія спадзяванні былі на дыпламатычныя перамовы, як спробу стрымаць агрэсію. Але, гледзячы на вынікі, сотні знішчаных паселішчаў, дзесяткі тысяч людзей, выведзеных крымчакамі ў рабства, абраная стратэгія сябе не апраўдала. Тактыка крымчакоў падчас тых набегаў была наступная. Пасля шматкіламетровага імклівага маршу абіралася найбольш небяспечнае месца, дзе разбіваўся кош, лагер. З гэтага коша ва ўсе бакі рассылаліся атрады, чамбулы ад 100 до 500 вершнікаў. Гэтыя атрады нечакана нападалі на паселішчы, захоплівалі палон і вярталіся ў кош. Дзень-два для адпачынку і ў новую вылазку за новай здабычай. Звычайна кош стаяў каля 20 дзён, затым арда, абцяжараная здабычай, якой размяркоўвалі па конях. Дарэчы, многія татарскія воіны вялі ў паход з сабой ад 3 до 5 коней. Дык вось, арда рушыла ў зваротны шлях. Тактыка нашых войскаў сіламі гарнізонаў абараніць свае гарады, сіламі паспалітага рушэння і наёмнікаў ганяцца за чамбуламі праціўніка, спрабуючы адбіць нарабаванае. Але для гэтага яшчэ трэба знайсці тых татараў, якія унікалі адкрытых баёў. Як бачым, гэта тактыка не спраўджвала надзею на паспяховую абарону дзяржавы. Напярэдадні. Канец чэрвеня 1506 года войска Крымскага ханства, іншая назва Перакопская Арда, сканцэнтравалася на Перакопскім перашыйку. Верагодна, што месца будучага коша ўжо вызначана у раёне Клецка. Некалі былі там. Ад Перакопа да Клецка каля 1100 кіламетраў. Мясцовасць ужо вядомая і зручная для пастаноўкі лагера. Горад і замак спалілі яшчэ 3 гады таму, падчас чарговага набегу. Але мясцовасць прыдатная, паміж рэчкамі, якія могуць служыць добрым прыкрыццём галоўнага лагера.
Ёсць дзе і шматтысячны табун коней размясціць, і месца для ўтрымання палону арганізаваць. Каля Клецка перасякаюцца і важныя дарогі, якія вядуць на Новагарад, Пінск, Нясвіж, Слуцк. Дарэчы, вось так мог выглядаць Клецкі замак да свайго зруйнавання. Паход пачаўся, рухаліся маналітнай коннай калонай, якая расцягнулася не менш чым на 10 кіламетраў. Наперадзе выведнікі. Хуткасць розная, дзе 30, а дзе і 80 кіламетраў штодня. Тут усё залежыць ад фізіка-геаграфічных умоваў мясцовасці. Усё атрымалася па плану. Праз 20 дзён пасля пачатку руху, это 20-22 ліпеня, татары ўжо стаялі кошам пад Клецкам і неадкладна распусцілі свае загоны чамбулы для збору здабычы. Вызначаны крайні дзень вяртання чамбулы ў лагер. Гэта 8 жніўня. Гэтым разам татарскія атрады накіраваліся на абшары, якія ў папярэднія гады не надта закранула хваля набегаў. У наваколлі Крэва, Наваградка, Ліды, Ашмяна, Угародні, Ваўкавыска. Таму і захопленых нявольнікаў было так шмат. Што гэтым часам рабілі нашы? Ліда. У мясцовым замку рыхтуюцца да правядзення чарговага сойма. Вялікі князь Александр Ягелончык прыбыў на сойм у суправаджэнні некалькіх тысяч вершнікаў, на чале якіх яго сябар і фаварыт маршалак дворны Міхаіл Глінскі. Тут і заспела навіна аб уварванні татараў на нашы землі. Да Ліды сцягваецца паспалітае рушэнне. Адзначу добрую арганізаванасць і на дзіва хуткі збор. На карціне беларускага мастака Міколы Купавы вы бачыце, як збіраецца ў паход гарадзенская харугва. 29 ліпеня, напэўна, праходзіць адзін з апошніх смотраў войска, дзе харугвы, пашахтаваныя коннымі каробкамі, вітаюць свайго вайсковага правадыра гетмана Станіслава Кішку. Праз 2 дні войска ВКЛ было ўжо каля Наваградка. Тут яго колькасць вырастае да 7000 чалавек. Захаваліся звесткі пра харугвы з гарадзенскага, наваградскага, менскага паветаў, пра прыватныя початы Станіслава Кішкі, Міхаіла Глінскага, Яна Радзівіла Барадатага, Яна Забярэзінскага, пра наёмную кавалерыю рацаў, пра атрад польскай гвардыі Александра Ягелончыка, а таксама пра нешматлікую артылерыю. Імаверна, што прысутнічалі і падраздзяленні так званых літоўскіх татар, нашых татар, мясцовых. Сустракаецца інфармацыя пра початы татарскай вярхушкі, а таксама пра сцяг, гэта значыць невялікі асобны атрад, пра сцяг Тагушевіча, які мог уваходзіць у склад наваградскай харугвы. 3 жніўня, атрымаўшы ад захопленых языкоў інфармацыю пра праціўніка, войска шпарка рушыць у бок Клецка. Цяпер варта параўнаць сілы бакоў, якія мусілі сысціся на полі боя пад Клецкам. Праціўнік. Аснову ўзброеных сіл Крымскага ханства складала лёгкая кавалерыя. Дзякуючы надзвычайнай мабільнасці, крымчакі уяўлялі грозную сілу ў адкрытым палявым баі. Існуюць меркаванні, што летам 1506 года да Клецка прыйшло мінімум 7000 ваяроў пры дадатковых 30 000 коней. А непасрэдна ў самой бітве пад Клецкам прымалі ўдзел 4000, астатнія 3000 былі ў складзе чамбулаў, якія выправіліся за палонам і яшчэ не паспелі вярнуцца ў кош. Зброя звычайная для татар, лукі са стрэламі, шаблі, але рэдка, дзіды, у якасці ахоўнага ўзбраення панцыры і тарчы, але не ва ўсіх. Характарызуючы ўзбраенне праціўніка, я б нават сказаў, што абнаглелі. Крымскія татары настолькі прызвычаіліся да беспакаранасці, што некаторыя з іх не мелі пры сабе іншай зброі, акрамя драўляных палак і скураных рамянёў і вяровак, каб вязаць нашых прыгожых дзяўчат і іншых палонных. Для перавозкі захопленых малых дзетак везлі спецыяльныя кошыкі. Вось так. Абозам татары не абцяжарваліся. Кожны дзясятнік меў кацёл для варкі мяса і маленькі барабанчык для апавяшчэння сваіх. Звычайна харчаваліся падсмажаным просам і размолатым сырам, але маглі абыходзіцца без ежы некалькі дзён. Татары карысталіся вельмі трывалай і хуткай пародай коней, якая называлася бахмат. На прывалах у якасці шатра або намёта выкарыстоўвалі бурку, для гэтай мэты везлі з сабой жэрдкі, якія ўтыкаліся ў зямлю. Сядло магло служыць замест падушкі. На кані сядзелі, падціснуўшы ногі пад самае сядло, што дазваляла ім свабодна паварочвацца ва ўсе бакі. Былі дасканалымі наезднікамі. Навогул, праціўнік быў вельмі сур'ёзны.
Вось што напісаў пра татарскіх ваяроў у сваім знакамітым трактаце відавочца тых падзей Міхалон Літвін. У паходзе яны вельмі трывалыя, лёгка трываюць голад, смагу, стому, бяссонныя ночы, спёку, холад, усякую непагадзь і любыя цяжкасці. У бітвах яны больш трывалыя, чым маскавіты, хаця і горш узброеныя, і заўсёды, уступаючы першымі ў бой, імкнуцца захапіць левае крыло войска праціўніка для таго, каб зручней было абстрэльваць. Войска Вялікага княства Літоўскага, або, як яго яшчэ тады называлі, гаспадарскае войска. Агульная колькасць 7000 чалавек. Калі падзяліць на 300 чалавек, на той час гэта сярэдняя колькасць харугвы, то атрымліваецца недзе каля 20 падраздзяленняў. Але, магчыма, дзялілася і на гуфы, якія па колькасці маглі дасягаць і 1000 ваяроў. Войска збольшага коннае, узброенае лукамі, дзідамі, кордамі, іншай халоднай зброі. Ёсць артылерыя, ёсць і ручная агняпальная зброя. Па экіпіроўцы і ўзбраенню асобна вылучу цяжка ўзброеную з галавы да ног закаваную металічныя даспехі надворную харугву ў колькасці 300 польскіх гвардзейцаў Александра Ялончыка, а таксама атрад наёмнікаў, рацаў, лёгкую кавалерыю, 500 вершнікаў узброеных дзідамі і тарчамі, якія належалі да асабістага корпуса Міхаіла Глінскага. Маральна-баявыя якасці нашага войска высокія. Гэта пацвярджаў у сваім трактаце і Міхалон Літвін, які вось так параўнаў характар нашых ваяроў, продкаў беларусаў, з татарскімі ваярамі. Толькі паслухайце. Калі ж без падману і вайсковых хітрыкаў, але сумленна тварам у твар даводзіцца ўступаць у бітву з імі, з татарамі, то нашы ваяры, продкі беларусаў, пераўзыходзяць іх, нават калі тых нашмат болей. Як бачым, праціўнікі былі дастойныя адзін аднаго. Але ж нашы ўсё ж мацней духам. Камандаванне. На чале татар сыны крымскага хана Менглі-Гірэя, царэвічы, Біці-Гірэй і Бурнаш. Добра ведаюць мясцовасць, дзе належала дзейнічаць, і маюць досвед камандавання войскам у падобных акцыях. На чале войска ВКЛ першапачаткова стаяў Станіслаў Кішка, які часова атрымаў гетманскую балаву, пакуль найвялікшы гетман літоўскі Канстанцін Астрожскі знаходзіўся ў маскоўскім палоне. Але непасрэдна перад бітвай, калі наша войска па дарозе на Клецк спынілася на начлег у Ліпе, да Клецка заставалася нейкіх 20 кіламетраў, Станіслаў Кішка раптоўна захварэў. Быў вельмі нямоглы, ніяк не мог на каня сесці і з вялікаю цяжкасцю задагадаў сябе ў возе весці. Існуюць меркаванні, што тут прысутнічала сімуляцыя. Былі прычыны, але гэта толькі здагадкі. На вайсковай радзе камандавання было перададзена Міхаілу Глінскаму, маршалку Дворнаму, які меў значны аўтарытэт і быў у дзеях рыцарскіх вельмі спраўны. Імаверна, што на той вайсковай радзе ў Ліпе і быў распрацаваны план будучай бітвы, вызначаны людзі адказныя за падрыхтоўку гацей праз водныя перашкоды, сучаснай мовай ваенныя інжынеры, а галоўнай працоўнай сілай хутчэй за ўсё павінны былі стаць мясцовыя сяляне, верагодна нават з тых навакольных вёсак, што належалі Міхаілу Глінскаму. Месца бітвы. Сама бітва адбылася на раўніне паміж рэкамі Лань і Цапра. У гэтым месцы знаходзіліся і татарскі кош, і табун запасных коней, і лагер з нявольнікамі. А вось дзе дакладна было месца галоўнага боя, існуюць дзве версіі. На поўдні ад Клецка, бліжэй да ўрочышча Красны Стаў. Дарэчы, так пазначана ў энцыклапедыях. Або на паўночным ускрайку Клецка, на левым беразе колішняй рэчкі Сільна. Цяпер яна амаль што знікла. Адкуль такія розныя лакацыі? Растлумачу. Ва ўсім вінавата першая частка фразы з хронікі Быхаўца. І як прыйшлі пад Клецак да ракі Лані ды сталі з поўдня ад Краснага Става, то зірнуўшы з гары цераз раку убачылі палкі татарскія, што стаялі на пагатове. Здавалася б, усё чётка. Такое адчуванне, што даследчыкі знайшлі на карце Красны Стаў, затым бліжэйшае ўзвышша, у нашым выпадку вышыня 229, і тыцнулі пальцам у меркаванае месца, дзе праз раку мусіла перапраўляцца войска ВКЛ. Але ёсць тут шмат нестыковак і тактычная мэтазгоднасць месца пераправы і адсутнасць гары, той самай, з якой Глінскі меў магчымасць назіраць за праціўнікам перад тым, як пачаць бой. Ёсць меркаванні,
што знаходзілася гэта ўзвышша не зусім у тым месцы, якое пазначаюць на схемах у беларускіх энцыклапедыях. Там агляд для якаснай рэкагнасцыроўкі даволі абмежаваны. Вызывае шмат пытанняў і маршрут войска ВКЛ. Што нам з гэтым рабіць? Выбіраць найбольш лагічную версію і рухацца наперад. Я абіраю пазіцыю беларускага гісторыка Андрэя Блінца, які досыць пераканаўча абгрунтаваў сваё бачанне тых падзей у класнай навуковай працы «Клецкія бітвы». Мы яшчэ вернемся да абмеркавання гэтай кнігі, а пакуль пераносімся на машыне часу ў жнівень 1506 году пад Клецк, дзе стаіць кошам войска Перакопскай арды. Штодзённа папаўняецца шматтысячны натоўп захопленых нявольнікаў, якія размешчаны ўздоўж левага берага Лані паміж Наваградскай і Пінскай дарогамі. Людскі мурашнік, дзе людзі туляцца адзін да аднаго, уяўляе сабой жахлівае відовішча. Тых, хто памірае ад атрыманых ран, прыкопваюць на месцы. Хто спрабуе ўцячы, знаходзіць сваю смерць ад татарскай шаблі або стралы. Табун коней татары трымаюць асобна на полі за некалькі кіламетраў на поўдзень ад Клецка. Татарскія царкі ўжо ведаюць пра набліжэнне войска ВКЛ, але гэтым разам упэўнены ў сваёй перавазе. Яны прымаюць рашэнне не ўцякаць. Тым больш не ўсе чамбулы вярнуліся, ды і палонных так шмат, як ніколі. Не хочацца губляць такое багацце. Знішчаюцца існуючыя пераправы. Бітве быць. Ход баявых дзеянняў. Адзначу, што баявыя дзеянні той бітвы не абмежаваліся толькі адным днём сечы. Лакальныя баі і сутычкі доўжыліся на працягу цэлага тыдня. Да самой бітвы і пасля яе адбылося 13 сутычак. А цяпер да галоўнай падзеі. 5 жніўня, раніца. Пасля 20-кіламетровага марша Міхаіл Глінскі падвёў сваё войска да спаленага Клецка з поўначы па Нясвіжскай дарозе і спыніўся на правым беразе невялікай з балоцістымі берагамі ракі Сільнай, якую было немагчыма пераадолець сходу адначасова ўсімі сіламі, тым больш пераправу татары знішчылі. Працягласць гэтай рачулкі да яе ўпадзення ў Лань складала каля 3 кіламетраў. Глінскі аглядае супрацьлеглы бераг Сільны з Арынінскай гары. Вельмі зручнае ўзвышша. Праціўнік як на далоні. Яго галоўныя сілы сканцэнтраваліся на ўсход ад замчышча ў міжрэччы рэк Лані і Сільнай. На замкавай гары уладкаваліся татарская старожа і, імаверна, стаўка правадароў крымскага войска. Месца для біці гірэі бурнаша даволі зручнае, каб кіраваць ходам баявых дзеянняў. Глінскі аддае загад будаваць 2 гаці для пераправы войска. Можна сказаць, што менавіта ў гэтыя хвіліны і пачынаецца першы этап боя пад Клецкам. 3 гадзіны пад градамі татарскіх стрэл наводзяцца пераправы праз Сільну. Каб абараніць будаўнікоў, у бок праціўніка таксама лятуць стрэлы, выпушчаныя з лукаў. Па наваколлі рэхам разносяцца залпы агняпальнай зброі, у тым ліку артылерыі. У гэты ж самы час крымчакоў з флангу нечакана атакуе атрад рацаў, лёгкай кавалерыі, які перад гэтым зрабіў абхадны манеўр. Задача адцягнуць увагу ад галоўнага накірунку, перахапіць табун коней, унесці бязладдзе ў шэрагі праціўніка. Пакуль у бітву не ўступілі ўсе сілы, адбываюцца лакальныя сутычкі. Невядома, ці было гэта ўзгоднена з вярхоўным камандаваннем, але першымі праз недабудаваныя гаці перапраўляюцца некалькі адчайных беларускіх шляхцічаў, выклікаючы на двубоі татарскіх воінаў. Адзін з такіх двубояў сканчаецца трагічна. Гіне шляхціц Копаць. Татары адсякаюць яму галаву, насаджваюць яе на дзіду і са смехам ды здзекам носяцца ўздоўж берага Сільны, перадразніваючы нашых ваяроў, якія ўжо шыхтуюцца для пераправы і бою. Полудзень. Гаці гатовыя. Пачынаецца другі этап бітвы. Каб узняць баявы дух свайго войска, князь Міхаіл Глінскі выступае перад сваімі ваярамі са словамі: «Каб воі дзеля мілай айчыны мужна пачыналі, яе бяду з сабой смела засланілі. За дзетак, жонак, бацькоў, братоў здароўе сваё не шкадавалі, а братоў з палону вырвалі». Разгорнуты сцягі, на паветры лунае чырвоны штандар з выявай пагонь. Ён побач з Глінскім. Над войскам узняліся сцягі харугваў і початаў асобных магнатаў. Першымі пад гукі сурмаў і жалеек са спевамі Багародзіцы пачынаюць рух харугвы правага крыла, сярод якіх выдзяляецца Наваградская шляхта. Магчыма, гэта запланаваны маневр.
Татары кідаюцца ўсімі сваімі наяўнымі сіламі, сканцэнтраваўшыся на нашым правым фланзе, дзе, дарэчы, мясцовасць нязручная для манеўравання татарскай конніцы. Гэта была іх памылка. Міхаіл Глінскі, узначаліўшы харугвы левага крыла, там пераважае шляхта менскай, гарадзенскай земляў, імкліва перапраўляецца праз раку, шыхтуе баявыя парадкі і наносіць удар па ворагу. Праціўнік рассечаны на дзве часткі. У гэты ж самы час з боку ўзгорка на правым беразе Сільны чуюцца гучныя гукі барабанаў і труб. На ўзвышшы блішчаць на сонцы металічныя латы коннікаў з узнятымі ўгору доўгімі дзідамі з прапарамі. З'яўляецца адчуванне, што на дапамогу літвінам прыйшло яшчэ адно войска. На самой справе гэта былі 300 вершнікаў польскай харугвы Судзівое Чарнкоўскага. Яны так і не ўступяць у сечу, але сваю місію, якую ім вызначыў Міхаіл Глінскі, выканаюць бездакорна. Крымчакі канчаткова зломлены і фізічна, і маральна. Іх бязлітасна рубяць і коляць, б'юць і топчаць. Адна частка прыціснута да забалочаных берагоў Лані, другая спрабуе уцячы ў бок ракі Цапра. Паслухаем летапісца хронікі Быхаўца. Князь жа Міхайла з усім войскам гнаўся за імі, ловячы і забіваючы да ракі Цапры. І як прыбеглі татары да Цапры, то ледзьве не ўсе ў рацэ і балоце патанулі. Так шмат татараў ды коней іхніх у рацэ і балоце было, што ліцвіны пераязджалі на конях і пешкі пераходзілі па мёртвых целах. Адзначу, што актыўная фаза сечы ад моманту пераправы войска ВКЛ праз Гаці да панічных уцёкаў ардынцаў цягнулася ад 1 до 3 гадзін. Затым чарга прыйшла да тых чамбулаў, якія вярталіся пасля рабавання ў галоўны лагер. Апошнія загоны татар былі перахоплены і знішчаны 8 жніўня. Пасля гэтага войска ВКЛ рушыла на Вільню. Ну і як без нацыянальнага наратыву, на цудоўнай ілюстрацыі беларускага мастака Паўла Татарнікава мы бачым трыумфатара бітвы Міхаіла Глінскага на белым кані з вянком палявых кветак на галаве. Вянок быў сплецены адмыслова для Глінскага, вызваленымі з палону мясцовымі дзяўчатамі. Прыгожа. Страты. Дакладных лічбаў пра страты не захавалася. Войска крымчакоў было амаль цалкам знішчана. Арганізаванага адступлення ў іх не атрымалася. Вядома, што было ўзята ў палон каля 2000 татар. Цудам уратаваліся татарскія правадыры царэвічы, Бурнаш і Біцігірэй, якія з невялікім аддзелам здолелі вярнуцца ў Крым. Войска ВКЛ. Колькасць загінулых у войску ВКЛ невядома. Найбольшыя страты паспалітага рушэння былі сярод наваградскай шляхты. А вось польская харугва, тая, што стаяла на Арынскай гары, не згубіла аніводнага свайго ваяра. Вынікі. Паводле сведчанняў сучаснікаў і асабіста Міхайла Глінскага, у выніку перамогі было вызвалена 40 000 палонных людзей. Імаверна, што гэта лічба завышана, але не падлягае сумневу, што лік нявольнікаў ішоў на дзесяткі тысяч. Тым больш мы ведаем пра 30 000 татарскіх коняў, захопленых у якасці трафеяў. Гэтыя коні прызначаліся якраз для вывазу палону і нарабаванай здабычы. Кароль польскі вялікі князь літоўскі Александр Ягелончык плакаў ад радасці, назваўшы гэту перамогу выратавальнай для ўсяго хрысціянскага свету. Напэўна, каб падкрэсліць моц пераможанага ворага, Міхаіл Глінскі накіраваў аднаго з палонных татар, які, напэўна, меў каларытную знешнасць, вармійскаму біскупу Лукашу, каб той выставіў гэтага татарына на агляд хрысціянам, каб яны, згадваючы і само такое вялікае дабрадзейства і перамогу, падзякі ды хвалы Богу збаўцу нашаму узносілі. У навукова-папулярнай літаратуры і ў энцыклапедычных выданнях пішуць, што гэта перамога нарэшце спыніла буйныя набегі крымскіх татар на Літву. Гэта не адпавядае рэчаіснасці. Пагроза набегаў захавалася. Галоўнае значэнне клецкай бітвы ў тым, што яна стала першай перамогай такога маштабу. Дзякуючы Міхаілу Глінскаму з'явілася новая тактыка змагання з татарскімі набегамі. Не пераслед ворага, а запланаваны удар па кошы, галоўнаму лагеру, з наступнай ліквідацыяй асобных загонаў, якія вярталіся са здабычай. Гэта тактыка ў далейшым будзе неаднаразова выкарыстоўвацца найвышэйшым гетманам ВКЛ Канстанцінам Астрожскім і прыносіць станоўчыя вынікі.
Калі разважаць пра вайсковае майстэрства, многія прынцыпы якога былі ўмела выкарыстаны падчас клецкай бітвы, то тут безумоўная ўвага на заслугі камандуючага войскам ВКЛ князя Михайла Глінскага, які выкарыстаў свой тэарэтычны і практычны досвед для разгрома праціўніка ў не зусім спрыяльных для яго войска ўмовах. Михаил Глинский здолеў навязаць татарам сваю тактыку. Ён не даў ім магчымасці вывесці конніцу на аперацыйную прастору, перакрыў магчымыя шляхі да адступлення, скаваў галоўныя сілы на адным напрамку. Беларускі гісторык Геннадзь Цагановіч тактыку Глінскага ў клецкай бітве прыраўняў да ўзораў антычнага вайсковага майстэрства. Вось так, не больш, не менш. Наш военачальнік напоўніцу выкарыстаў і маральна-псіхалагічны фактар, які з'яўляецца адным з важных прынцыпаў вайсковага майстэрства. Тут галоўная мэта камандзіра ўзняць баявы дух сваіх ваяроў напярэдадні і падчас самога боя. У Глінскага гэта добра атрымалася. Перад атакай ён выступіў з палымянай прамовай, а затым асабістым прыкладам паказаў, як трэба біць ворага. Падчас боя ад татарскіх стрэл пад Глінскім загінула 2 кані. Не хаваўся за спінамі. Гэта бітва стала добрым прыкладам выкарыстання вайсковай разведкі для агульнага поспеху. Дзякуючы добра арганізаванай разведцы і аналізу атрыманай інфармацыі, наша войска не блукала ў пошуках праціўніка і не ганялася за асобнымі атрадамі, а мэтанакіравана ішло на збліжэнне з яго асноўнымі сіламі. Менавіта дзякуючы невялікім разведвальным атрадам, у нашым выпадку конным аддзелам братоў Андрэя і Юрыя Неміровічаў, былі своечасова здабытыя языкі, якія паведамілі дакладныя звесткі пра размяшчэнне лагера асноўных сіл праціўніка, а таксама пра дакладную апошнюю дату вяртання чамбулаў у клецкі кош 8 жніўня. Адзначым высокую арганізацыю марша войска, падраздзяленні якога толькі-толькі сабраліся і не паспелі правесці баявога зладжвання, а галоўнай часткай войска было паспалітае рушэнне, якое не заўсёды вылучалася высокай дысцыплінай, прынамсі не ў баявой абстаноўцы. Нягледзячы на гэта, марш, які праходзіў у тым ліку ноччу, быў праведзены вельмі арганізавана. Уражвае дзейнасць вайсковых інжынераў. Імклівы рух войска па перасечанай мясцовасці вымагаў адпаведных ведаў па фарсіраванні рэк, стварэнні гаціў і мастоў. Непасрэдна падчас бітвы ва ўмовах абстрэлу з боку праціўніка, маючы толькі падручныя сродкі для будаўніцтва, у надзвычай сціслы тэрмін 3 гадзіны былі пабудаваны адразу 2 пераправы праз забалочаную сільну. Я згодны з тымі даследчыкамі, якія лічаць, што клецкая бітва дала пэўны штуршок для развіцця военно-інжынернай справы ў ВКЛ. Роля артылерыі. Артылерыя была нешматлікай. Летапісцы навогул пішуць пра 2 гарматкі, але сваю місію прыкрыццё пабудовы пераправ артылерыя выканала. Тут важным была нават не трапнасць стральбы, а псіхалагічны эфект, які не дазваляў праціўніку сканцэнтравацца на абстрэле будаўнікоў гаціў. У ходзе боя войска ВКЛ прадэманстравала высокую манеўранасць і мабільнасць, спалучэнне франтальных удараў з флангавымі, звярнуў увагу і на выдатнае ўзаемадзеянне розных родаў войска, кавалерыі, пяхоты, артылерыі. Адным з тактычных хітрыкаў стала з'яўленне ў разгар бітвы на Арынскай гары польскай надворнай харугвы, якая разгарнулася ў лінію, каб пераканаць татараў, што на дапамогу гаспадарскаму войску падышлі значныя сілы. Арыгінальнай атрымалася арганізацыя засад, падрыхтаваных пастак для чамбулаў татар, якія вярталіся ў кош. Даследчык клецкай бітвы беларускі гісторык Уладзімір Канановіч піша, што Глінскі, ведаючы пра дакладны тэрмін вяртання татарскіх чамбулаў у свой кош, пайшоў на чарговую хітрасць, размясціўшы частку свайго войска на месцы, дзе знаходзіўся кош, а каб татары не здагадаліся, пэўная частка нашых ваяроў была пераапранута ў татарскую вопратку. Цяпер пра нацыянальны склад войска пераможцаў. Па меркаванні гісторыка Андрэя Блінца, пад Клецкам аснова паспалітага рушэння паводле свайго тэрытарыяльнага складу была бясспрэчна беларускай. Казаць пра ўдзел у ім шляхты з жамойцкіх і украінскіх зямель не выпадае. Падраздзяленні наёмнікаў і саюзнікаў складалі відавочную меншасць. Гэта была перамога менавіта беларускай зброі. Дарэчы, нашчадкі пераможцаў той бітвы жывуць сярод нас. Я нават ведаю аднаго з такіх. Памятайце таго мужнага шляхціца Копця, якому татары ў першыя хвіліны бітвы адсеклі галаву.
Дык вось, пройдзе 5 стагоддзяў, і адзін з яго нашчадкаў заб'е вырашальную шайбу ў вароты шведскай зборнай і выведзе беларусаў у паўфінал алімпійскіх гульняў. Вот это да, вот это, ну это просто фантастика. Володя Копоть бросает. Бросает из средней зоны, вы видите, как тот бычок пытается встретить шайбу головой Тоби Сала. Самые разные шайбы, самые разные ситуации. Я могу представить, что, наверное, подобная реакция, друзья, и в каждой белорусской квартире вот в эти секунды. Владимир Копоть. Месяц в игре. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Дорогие друзья, ради этих мгновений стоит жить! А цяпер вяртаемся ў пачатак нашай размовы. Хто хоча стаць свядомым беларусам? Вы не забыліся пра пытанку? Як называлася рака, праз якую Міхаіл Глінскі падчас клецкай бітвы загадаў пабудаваць дзве гаці? А. Сільна, Б. Красны стаў, С. Цапра, Д. Лань. У 16 стагоддзі Мацей Страйкоўскі напісаў вершаваную аповесць пра клецкую бітву 1506 года. Там былі і такія словы. Так літва татараў біла мардавала, аж да цапры да ракі загнала. Пра гаці там нічога не напісана. У рацэ Цапра татары, які ўцякалі з поля боя, танулі. Глінскаму не было ніякай патрэбы рабіць там дадатковыя гаці. Тапонім «Красны стаў» прысутнічае пры апісанні клецкай бітвы, але гэта не рака, а ўрочышча. Хто абраў варыянт «Лань», той, напэўна, добра вучыўся ў школе. Гэта афіцыйная версія, якая замацавалася ў беларускіх энцыклапедыях, але сучасныя гісторыкі, даследчыкі і краязнаўцы гэтую версію аправерглі. Правільны адказ А. Сільна. Менавіта праз гэту невялікую балоцістую рачулку і рабіла свае пераправы войска Міхайла Глінскага падчас бітвы пад Клецкам. Вы згодны, што не варта забываць перамогу нашых слаўных продкаў пад Клецкам, якая адбылася ў жніўні 1506 года. А каб не забываць, трэба, па-першае, ведаць. Упэўнены, што ў новай сістэме ведамасных узнагарод Узброеных сіл Рэспублікі Беларусь нарэшце з'явіцца медаль з лаканічным надпісам «Клецк 1506». І пытанняў у грамадзяніна Беларусі, што азначаюць гэтае слова і лічба, не будзе. А беларускія вайскоўцы тым часам будуць з гонарам рушыць страявым крокам пад песню старога Ольсы, прысвечаную Клецкай бітве. Паслухаем. А ў якасці фона узнімемся ў неба і з вышыні птушынага палёта паназіраем за тым, як цяпер выглядаюць мясціны, дзе некалі адбывалася знакамітая бітва. Мо і з'явіцца жаданне бліжэйшым часам наведаць гэты слаўны беларускі горад Клецк. Речкой за ракой, не дуже глибокой, диня мало в берегах широкой, в берегах широкой. Войско лютое татар почало спиняться, каб Литве пошкодить, до раки пробраться, Міхал Глінскі бачыў, мост ужо гатовы, да Літвы прамовіў гэтакія словы, каб айчыну маці мужна ратавалі, ты татараў лютых мужна ваявалі. Нашы як ударылі раптам на татараў, сонны гром нясецца, неба льецца жарам, там за традам Глінскі уласным прытаіўся.
ім заваліўся. Ён на іншага ўскачыў, не зважаў німала, так як гетману і ўсім рыцарам прыстала, рыцарам прыстала. Там паганцаў навакол хутка акружылі, ды як пруце шэрагам, шэрагам скасілі, шэрагам скасілі. Прэч татары пабеглі, хто як уцякае, а Літва імчыцца ўслед, смела даганяе, смела даганяе. Ды сячэ ў хрыбты імгне, дзіды запускае, кроў хлюбоча льецца, па траве сплывае, па траве сплывае. Гук і крык над полем, па лясных разлогах, поўна трупаў у рацэ, па шляхах дарогах, па шляхах дарогах. Так Літва татараў біла, мардавала, аж да цапры да ракі загнала, да ракі загнала. Узнялі настрой, а цяпер рушым за дадатковымі ведамі. Прачытай. Андрэй Блінец. Клецкія бітвы 1506 і 1706 гады. Аўтар гэтай працы, дарэчы, ураджэнец Клецка, у захапляльным навукова-папулярным стылі выказвае свой погляд на адну з самых славутых перамог у айчыннай гісторыі, падмацоўваючы гэты погляд пераканаўчымі аргументамі. У каго бракуе часу на чытанне вялікіх тэкстаў, знайдзіце чэрвеньскі нумар часопіса «Наша гісторыя» за 2020 год. Там беларускі гісторык Андрэй Блінец у кароткай папулярнай форме распавядае пра бліскучую перамогу нашых продкаў у Клецкай бітве. Мінулым разам у лекцыі-размове, прысвечанай Міхаілу Глінскаму, я прапановаў пачытаць навуковую працу Владзіміра Канановіча «Рыцар на полі бітвы. Клецк. Жнівень 1506 года». Зноў звяртаю вашу ўвагу на гэту кнігу, асабліва на яе 4-ю частку «Рэканструкцыя бітвы пад Клецкам 1506 года», якая, па словах аўтара, хоць і носіць гіпатэтычны характар, але зроблена на падставе вывучэння ўсіх наяўных пісьмовых крыніц па гэтай тэме. Запомні, 5 жніўня 1506 года адбылася бітва пад Клецкам. Ну вось і ўсё, паважаныя сябры, ролік атрымаўся грувасткі. Для аматараў пакарацей зраблю адмысловую 5-хвілінку. Героем наступнай лекцыі размовы стане надзвычай цікавая асоба в ваеннай гісторыі беларускага народа, гетман найвышэйшы Константин Иванович Астрожскі. Не прапусціце. А пакуль не забудьцеся адзначыцца каментарыем, не меншым за 7-8 слоў, а таксама тлустай падабайкай. Нарэшце запрацавала функцыя спонсарства. Далучайцеся. Подписывайтеся на мой канал. Райце гэта зрабіць вашым знаёмым. Буду ўдзячны за любую дапамогу. З вами быў Віталь Чырвінскі. Гонар маю. До сустрэчы.